Прывітанне, даражэнькія. Сёння я раскажу вам сваю казку, якая называецца «Перапужах, што жыве пад люкам». У адным горадзе пад каналізацыйным люкам жыў гарэзлівы прывід Перапужах. Днём ён сядзеў у сваім змрочным падзямеллі паміж брудных труб і цагляных сырых сцен, а ноччу адсоўваў люк і выбіраўся на вуліцу, каб як след падурэць. Познія мінакі, сустрэўшыся з Перапужахам, палохаліся да страты прытомнасці. Зарф, сноллергос, калівум, хрыпеў і фыркаў Перапужах, а потым смяяўся да колікаў, гледзячы, як разбегаюцца ў панічным жаху усе, хто сустракаўся яму на шляху. Нарагатаўшыся і надурэўшыся, ён вяртаўся ў свой падземны лабірынт і пачынаў рыхтавацца да новай прагулянкі. Прыдумваў новыя жудасныя словы. Каргалепс, гырлаберль, чанкінг-вуд, прагаворваў ён услых, і на ягоных вуснах з'яўлялася пякельна мілая усмешка. Але аднойчы, калі Перапужах быў у асабліва натхнёна кашмарным настроі, ён убачыў на вуліцы маленькую дзяўчынку ў ружовай сукенцы. Здавалася, яна плакала. Ці варта пужаць дзяцей, ды яшчэ калі яны плачуць? На хвілінку задумаўся Перапужах, але ён меў шкодны характар, таму падляцеў да малой і завыў на вуха. Фахітус, шмахітус, шакарыт, факарыт. Нечакана дзяўчынка перастала плакаць, засмяялася, а потым нахмурылася і сказала ў адказ: «Карыстаецеся са старэлымі пужальнымі словамі? Цяпер такімі нікога не спалохаеш». Лишь я прывід, і сам ведаю, якімі словамі трэба пужаць людзей, разгублена адказаў Перапужах. Ведай, што калі людзі чуюць мае жахлівыя словы, усіх бярэ дрыготка. І ён задаволена захіхікаў. Не хачу вас засмучаць, але ўсе толькі робяць выгляд, што пужаюцца вас, сур'ёзна адказала дзяўчынка. Для таго, каб спалохацца, дарослыя глядзяць фільмы жахаў альбо чытаюць навіны ў інтэрнэце. А калі сустракаюцца з вамі, то толькі удаюць, што баяцца. Ах, вось як! Сумна адказаў прывід і пацягнуўся да свайго падземнага дома. З таго дня ён не выходзіў на двор. Самотны і злы сядзеў ён у сваім склепе паміж брудных вільготных труб і ледзь не плакаў ад крыўды. Аказваецца, яго ніхто не баіцца. Але аднойчы зверху ў люк нехта пастукаў. «Хто там?» – запытаў Перапужах. Пачулася ў адказ. «Сінкліпур, ей-ешакр, фыш-кыш-мыш». Што, разгубіўся прывід? «Юатиф! Інычда! Цувас янам ясак?» – прамовіў зверху дзіцячы голас. Зразумеў, адказаў Перапужах, пераклаўшы словы ззаду наперад. Цябе завуць Кася, і ты хочаш, каб я адчыніў табе? Ён ціхутка адсунуў люк і ўбачыў тую самую маленькую дзяўчынку ў ружовай сукенцы. «Ты разумееш наадваротную мову?» – запыталася яна. «Калі трэба казаць словы задам наперад». «Ну так, усе прывіды вывучаюць гэтую мову, калі вучацца ў школе». «І тутака ты жывеш?» Дзяўчынка з цікаўнасцю зазірнула ў падзямелля. «А ці можна да цябе ў госці? Я ніколі не была ў гасцях у прывіда». «Ілак, аксал», – сказаў Перапужах, гэта значыла «калі ласка». А потым дадаў вінавата: «Толькі у мяне не прыбрана, да мяне госці не прыходзяць». І яны апынуліся ў затхлым падземным склепе сярод змрочных катлоў і тынкоўкі, што даўно абсыпалася. Паўсюль ляжалі раскіданыя рэчы Перапужаха, але дзяўчынка была ў захапленні. Тут вельмі цікава. Не тое, што ў нашым класе. Чысцюсенька і нудна. Гэта няможна, тое няможна. Ты дазволіш паглядзець твой падземны горад?
Прывід з задавальненнем стаў паказваць Касі сваё змрочнае валадарства. Яны хадзілі па цёмных вузкіх тунэлях, смяяліся, гулялі ў хованкі, прыдумвалі розныя незвычайныя словы. «Цук, сыр, мыр, каўбасыр», – казаў прывід. «Чипс, фастфуд, кола, бруд», – адказвала дзяўчынка, і яны гучна смяяліся, а вясёлае рэха разносіла іх галасы па пустых тунэлях падземнага горада. Штодня прыходзіла дзяўчынка да перапужаха, які чакаў яе з самай раніцы. Ён перастаў палохаць людзей, бо рабіў гэта толькі таму, што праз ягоны шкодны характар ніхто з ім не ладзіў. Але цяпер, пасябраваўшы з Касяй, ён адчуў сябе так, быццам у ягоным цёмным жыцці зазяла вясёлая лямпачка. Міналі вясна, лета, восень, зіма. Вясёлае сяброўства прывіда і Касі працягвалася. Колькі розных прыгод было ў іх, як весела яны гулялі ў хованкі і бэрыка. Але аднойчы дзяўчынка не прыйшла да яго. Адзін дзень, потым другі. Спачатку перапужах падумаў, што нешта здарылася, потым стаў супакойваць сябе. Проста яна занятая, можа вучыць урокі, не мае часу. Але міналі дні, месяцы, а дзяўчынкі ўсё не было. Сэрца сумнага прывіда трывожылася за яе. Нарэшце перапужах вырашыў ісці на пошукі. Ён асцярожна адсунуў люк і выбраўся наверх. У горадзе быў позні вечар. Перапужах зразумеў, як даўно ён не выходзіў са свайго сховішча. Цяпер ён быў ужо іншым, далікатным і добрым. Ён развучыўся пужаць людзей. Ціхенька лётаў ён у пошуках Касі па ўсім горадзе. Пабываў на тым самым месцы, дзе калісьці яны ўпершыню сустрэліся, зазіраў ва ўсе вокны, але яе нідзе не было. «Гэта я ва ўсім вінаваты», – думаў ён. «Можа, з ёй здарылася бяда. Я павінен быў суправаджаць яе, каб уберагчы ад няшчасця». І стомлены перапужах апусціўся на асфальт. Раптам ён пачуў знаёмы голас. Прывід падняў вочы. Па вуліцы ішла яна. Перапужах адразу пазнаў Касю, хоць яна змянілася. На ёй не было знаёмай ружовай сукенкі, і выглядала яна больш сур'ёзнай і стрыманай, а галоўнае, Кася была не адна. Побач з дзяўчынай ішоў хлопец, які трымаў яе за руку і з захапленнем глядзеў ёй у вочы. Перапужаху захацелася напалохаць гэтага дзёрзкага юнака, і адразу згадаў прывід усё сваё пякельнае майстэрства. Зараз ён давядзе нахабніка да такога пераляку, да такіх дрыжыкаў, што той забудзецца, як красці ў яго сяброўку. Так бы адбылося, калі б раптам яна не азірнулася. Кася, усміхаючыся, павярнула галаву, паглядзела на прывіда і не пабачыла яго. Перапужах усё зразумеў у адзін момант. Аказваецца, дзяўчынка проста вырасла. Цяпер яна перастала бачыць прывіды, верыць у казкі, цуды. Яна знайшла сабе новага, сапраўднага сябра. Сэрца перапужаха сціснула сумам. Бедны прывід паплёўся па вуліцы ў адваротны ад шчаслівых юнакоў бок. Мінула шмат часу. Прывіднае адзенне перапужаха зусім знасілася. Ён страціў сілы і усялякія надзеі, ні для каго не заўважны, нікому не патрэбны. Бессэнсоўна бадзяўся ён па правулках горада. Ён страціў свае чароўныя якасці, пераўтварыўся ў звычайнага жабрака і сядзеў на вуліцы з працягнутай рукой, просячы міласціны, каб не прапасці з голаду. У гэтым абліччы ён мог быць бачным людзям, але яны праходзілі міма, не звяртаючы на перапужаха увагі, быццам яго не існавала. Але на гэтым гісторыя не скончылася. Бо заўсёды надыходзіць у жыцці такі дзень, які мяняе ўсё да лепшага. Быццам промень сонца, што пранікае праз шчыліну люка ў цёмнае падзямелле і асвятляе яго. Юатив и Гарат Хажупареб
пачуў ён аднойчы знаёмы голас: «Вітаю, дарагі перапужах». Перад ім стаяла дарослая жанчына і з любоўю глядзела на завэзганы бедны прывід. А побач з ёй стаяў мужчына і чародка дзяцей, падобных да яе. «Ты пазнаў мяне, перапужах?» «Гэта я, Кася. Прабач мне за тое, што я кінула цябе калісьці, але я заўсёды памятала пра наша сяброўства. Проста ў мяне не было часу. Я была патрэбная маім дзецям. А цяпер я хачу папрасіць цябе». Яна паказала на дзятву, што стаяла побач. «Навучы іх усяму, чаму калісьці навучыў мяне». На вуснах перапужаха зноў з'явілася пякельна мілая усмешка. «Я самы страшны прывід у свеце, кумер-шпек пуцлібек, жах-трах-бах, халям-палям». Дзеці завішчалі ці то ад жаху, ці то ад захаплення. І ўсё пачалося нанова. Вось бачыце, мае даражэнькія, нават самы страшны прывід можа стаць добрым, калі ў яго з'яўляецца сапраўдны сябар. Перапужах пужаў людзей не таму, што быў злым, а таму, што быў адзінокі. І толькі калі ў яго з'явілася Кася, яго жыццё напоўнілася святлом. І яшчэ, пакуль у свеце ёсць дзеці, якія вераць у цуды, гуляюць, смяюцца і прыдумляюць дзіўныя словы, чароўныя істоты не знікнуць. Яны проста чакаюць, каб хтосьці зноў іх убачыў. Дабранач, мае даражэнькія. І няхай вам сняцца добрыя і нават крышачку смешныя прывіды.